14 лютага дзень святого Валентина ў эфіры Белсат Зум. З вами Зміцер Міцкевіч, і сёння ў нас, як звычайна, свежыя навіны да актуальная аналітыка ў размовах з адмыслоўцамі. Пачынаем. Россия нанесла удар по Чернобыльской АЭС. Режим Лукашенко провел реконструкцию на памежным пункте Бераставица, хоть с польскага боку ён застаецца зачыненым. Які расклад для Беларусі вымалёўваецца ў перамовах аб спыненні вайны Расіі супраць Украіны? На беларуска-польскай мяжы ўрачыста адкрылі пункт пропуску Бераставіца. Пасля маштабнай рэканструкцыі ён гатовы сустрэць першых наведнікаў, хоць Польшча з 2023 года не дазваляе праезд на свой бок. Кіраўнік дзяржаўнага мытнага камітэту Владзімир Арлоўскі з гонарам заявіў, што Бераставіца, цытата, гэта адзін з найбуйнейшых беларускіх мытных аб'ектаў. Паводле Арлоўскага, хоць польскі бок прыпыніў рух праз гэты пункт, Беларусь выкарыстала момант з максімальнай выгадай, правёўшы капітальную рэканструкцыю і стварыўшы нібыта ідэальныя ўмовы для працы памежнікаў і мытнікаў. Пункт пропуску на мяжы з Польшчай Бераставіца-Баброўнікі быў закрыты афіцыйнай Варшавай у лютым 2023 года. Гэта была рэакцыя на прысуд журналісту Анджыю Пачобуту. Ён да гэтага часу застаецца за кратамі. І ўласна гэтую тэму мы зараз абмяркуем з нашым гостем. З намі на сувязі Лукаш Есіна, былы прэс-сакратар МЗС Польшчы. Спадар Лукаш, добрый вечар. Очень приятно, добрый вечер, всех вітаю. Скажыце, калі ласка, увогуле, па-вашаму, навошта вось зараз гэта робіцца і з такой помпай прэзентуецца гэты памежны пункт у Бераставіцы, вось нібыта за гэтым адкрыццём нешта ідзе? Ну что ж, через прошлые 3 года Лукашенко открывал с помпой много на польско-белорусской границе. Был без виз для поляков, был визиты многих поляков, которые приехали здесь, никто их здесь не прощал. По-моему, это торжественное открытие один из этих моментов, когда Лукашенко старается что-нибудь поменять по польско-белорусских отношениях по-своему, но никто на него здесь не ждет ни правительство, ни оппозиция, ни комментаторы, ни нормальные граждане. То бок гэта хутчэй для ўнутранай аўдыторыі такая паказуха, што вот нібыта мы ўсе робім, а это поляки такие кепские. Да, если вы, по-моему, в Белсате совсем не забыли всех его речей про Польшу. И когда до выборов и после выборов, когда он всегда говорил, что он готов на Польшу, и что в Польше плохое, и что поляки ждут на открытие границы с Беларусью как на, как бы это сказать, парадиз какой. Мы все знаем, что для Лукашенко это очень важно и для внутри, что доказать, что Беларусь важна для Польши. И это, по-моему, это же самый момент Лукашенко тоже играет с нами и доказывает, что он важный. А он совсем не важный. Если идут теперь политические компромиссы в мире между Трампом, Путиным и другими, Александр Григорьевич Лукашенко не элемент этих великих политических событий и компромиссов. І вось тут, уласна, і падыходзіць гэтае пытанне, ці ён рыхтуецца да чагосьці. Што, можа быць, сапраўды нейкія гэтыя, ён разлічвае на тое, што гэтыя кампрамісы нейкім чынам і яго зачэпяць, і, скажем так, у яго атрымаецца ў выніку гэтых перамоваў штосьці для сябе выйграць, штосьці атрымаць, і, можа быць, там мяжа з еўразвязам адкрыецца. Кто-то знает, но, по-моему, между Польшей и Беларусью ничто такое не случается. Может, такое место для Лукашенко есть в украинско-русских разговорах. Не знаем. Но, как бы это сказать, никому теперь Лукашенко не нужен. И украинцам не нужен, и полякам не нужен, и русским не нужен, и американцам не нужен. Есть в Польше такая шутка про животные, которые вкладают свою ногу между других и думают, что будут вместе с ними. И это Александр Григорьевич Лукашенко. Он такое животное, но никому он не нужен, сказать можно по-простому еще раз. А што мусіць змяніцца для таго, каб стаўленне Польшчы да яго памянялася? Што яму трэба зрабіць? І ці ёсць нейкія такія крокі, ці ён пра іх паінфармаваны? Поинформован правительством Моровецкого, поинформован правительством Туска. Это те же самые кроки. Например, мы ждем здесь Анджея Почобута в Польше, или мы ждем его на свободе в Беларуси. Мы ждем тоже на воле других белорусских политвязней, которые теперь в каждых колониях, в тюрьмах находятся. Это сказали уже Лукашенко 4 года тому назад, 3 года тому назад. И если он этого не слышит, это значит, что он совсем глухой. А с глухими
мы не договоримся. А ёсць верагоднасць, што якраз гэтыя рэчы да яго нарэшце дайшлі і што вот зараз прадпрымаюцца нейкія крокі дзеля таго, каб нейкім чынам все урэгуляваць. Ну бо зноў жа вот мы бачым, што па просьбе Трампа выпусцілі 3 палітвязняў, што там адбываецца нейкая камунікацыя, можа быць гэта знак таго, што і з Польшчай такая камунікацыя адбываецца проста цяпер, і яны, маўляў, на апярэджанне ўжо штосьці дэманструюць. Эта коммуникация происходит через наших председателей в Минске, через председателей Беларуси здесь. Это происходит, но, по-моему, кроком к ней компромиссу не есть открытие с помпой, с целеброй этого перехода на польско-белорусской границе. Но коммуникация есть, но ждем, что она принесет. А калі вот взять просто такі падыход цяперашні польскага ўраду да дачыненняў з Лукашэнкам, то па-вашаму, ці мы можам разлічваць на нейкае пацяпленне ў выніку вось гэтых агульных перамоваў? Ці сапраўды польскія ўлады будуць прасоўваць нейкі свой парадак дня в, ну, скажем так, Брусэлі дзеля таго, каб нейкім чынам паўплываць на рэжым Лукашэнкі, і як гэты парадак дня можа выглядаць, то бок чаго б хацелі, як бы гэтыя патрабаванні выглядалі? Польские власти хотели бы иметь свой порядок дня про Белоруссию, потому что они знают, что для Путина Лукашенко не очень важной и не будет его поддержать с всех сил, nawet если будет какой-то компромисс по делу Украины. Для Польши всегда, по-моему, останется порядок санкций против Беларуси, ждания на выпуск политвязней и на смену недемократического режима на Беларуси. Поля до компромисса между Лукашенкой а польской власти не вижу. А як думаеце, дастаткова ў Польшчы інструментаў лабізму, інструментаў прасоўвання для таго, каб у Брусэлі гэтае пытанне на парадку дня было моцным і каб яно цяпер прысутнічала на парадку дня перамоваў па урэгуляванню ва Украіне? Да, Польше и Литве хватает сил на белорусский порядок дня. Нам, может, и не хватает сил на вместе с балтами на украинский порядок дня. Не хватает нам сил на то, чтобы доказать Дональду Трампу, что надо бы еще немножко поддержать Украину и не отдавать всего России теперь во время негоциаций. Но нам Беларусь сил хватает. И, по-моему, не надо еще пока Александру Григорьевичу улыбаться в его Минском дворцу. Дзякуй вялікі, спадар Лукаш. Сапраўды, на вельмі аптымістычнай ноце заканчваем гэту размову. З намі быў Лукаш Ясіна, былы прэс-сакратар Міністэрства замежных спраў Польшчы. Сапраўды будзем верыць, што вось беларускае пытанне на парадку дня будзе важным і таксама вырашальным для ўсіх нас. У Менску зноў загаварылі аб высокіх тэхналогіях, але, як высветлілася, яны не зусім такія, як іх разумее ўвесь астатні свет. Александр Лукашенко наведаў сталічнае прадпрыемства «Інтэграл», дзе назваў 3 ключавыя тэхналогіі будучыні. Цытата: «Абароназдольнасць, суверэнітэт і незалежнасць». Ні пра штучны інтэлект, ні пра нейрасеткі гаворкі не ішло. Паводле дыктатара, Беларусь стаіць на перадавой сусветнай электронікі, але, мабыць, толькі ў паралельнай рэальнасці. Аднак паводле расследавальнікаў, праз так званыя кампаніі пракладкі ў Беларусі ідуць забароненыя камплектныя дэталі для заводу «Інтэграл». Прадукцыю гэтага прадпрыемства расійская ваенная прамысловасць выкарыстоўвае для стварэння ракетаў і высокадакладнага ўзбраення. Пра іншыя падзеі ў нашым скароце. Российский беспилотник минулой ночью атаковал Чернобыльскую атомную станцию, пробивший ахоўны саркофаг над разбураным 4-м энергаблоком. Про гэта паведаміў прэзідэнт Украины Владимир Зеленский. Пажар, які ўзнік пасля удару, удалося аператыўна ліквідаваць. Міжнароднае агентства атамнай энергіі, якое працягвае сачыць за сітуацыяй, паведаміла, што на дадзены момант няма ніякіх прыкметаў парушэння абалонкі саркофагу. Узровень радыяцыі ўнутры і звонку застаецца нармальны і стабільны, адзначылі ў МАГАТЭ. Александр Лукашенко подписал обновленный закон об дорожным руху, пашырыўшы магчымасці для маладых трактарыстаў. Цяпер 17гадовыя юнакі змогуць кіраваць колавымі трактарамі і самаходнымі машынамі для сельскай гаспадаркі з рухавіком магутнасцю да 150 конскіх сілаў. На думку ўладаў, гэта дапаможа больш актыўна прыцягваць студэнтаў прафтэхвучэльняў да пасяўных і ўборачных кампаніяў. Такі крок накіраваны на папаўненне кадравага дэфіцыту сельскай гаспадарцы. Аднак эксперты ўжо разважаюць, наколькі бяспечна давяраць кіраванне магутнай тэхнікай такім юным кіроўцам.
Адзін з галоўных сімвалаў Менску чырвоны касцёл застаецца закрыты. Яго рамонт пакуль не ўваходзіць у сёлетнюю інвестыцыйную праграму гораду. Паўнамоцны ў справах рэлігіяў і нацыянальнасцяў Александр Румак у эфіры прапагандысцкага радыё заявіў, што праектная дакументацыя на рэканструкцыю сабору ўсё яшчэ на стадыі дапрацоўвання. Вернікі і грамадскасць занепакоеныя. Касцёл святых Сымона і Алены закрыт у 2022 годзе. Па-ранейшаму застаецца без ясных перспектываў аднаўлення працы. Напярэдадні самага рамантычнага дня года, святога Валянціна, больш як 100 параў у горадзе Ліме, сталіцы Перу, злучылі свае лёсы на ўрачыстай масавай цырымоніі. Маладыя абмяняліся клятвамі кахання і вернасці, падгукі музыкі і апладысменты гасцей. Муніцыпалітэт гораду не толькі арганізаваў бясплатныя шлюбы, але і падрыхтаваў для параў падарункі ад бытавой тэхнікі да прадуктовых набораў. Свята кахання стала сімвалам адзінства у атмасферы радасці і надзеі. А калі вы хочаце атрымліваць яшчэ больш найсвяжэйшых навінаў да аб'ектыўнай аналітыкі, то раю вам зазірнуць на нашу старонку belsat.eu. Да таго ж можаце падпісацца на наш тэлеграм-канал па QR-кодзе, які вы бачыце на сваіх экранах. Але рабіце гэта толькі ў тым выпадку, калі вы знаходзіцеся ў бяспецы. Дзякуй, што давяраеце нам. План Дональда Трампа для спынення вайны ва ўкраіне пагражае Еўропе велізарнымі фінансавымі выдаткамі. Аналітыкі інфармацыйнага агенцтва Bloomberg падлічылі, што бліжэйшыя 10 гадоў могуць каштаваць старому свету крыху больш як $3 трыльёны. Еўрапейскім дзяржавам трэба будзе ўзяць на сябе не толькі аднаўленне ЗСУ і адпраўку міратворцаў, але і мадэрнізацыю сваіх арміяў, павелічэнне абаронных выдаткаў і ўмацаванне ўсходніх межаў еўразвязу. Асноўны груз фінансаў пакладзецца на арміі краінаў Еўропы, якія павінны будуць інвеставаць у артылерыю, сістэмы супрацьпаветранай абароны і ракетнае ўзбраенне. Трампу можна будзе выбіраць з 3 цяперашніх сцэнароў заканчэння канфлікту, уключаючы магчымасць удзелу ЗША і Еўропы ў абароне ўкраіны. Але аналітыкі не выключаюць і кашмарнага для Кіева варыянту, пры якім Украіна застанецца сам-насам з Крамлём і праблемамі. А пакуль, нягледзячы на амбіцыі Трампа, рашэнне пра будучыню Украіны не вырашанае. А з намі на сувязі палітолог Рыгор Ніжнікаў, з якім мы, уласна, і перамовім пра ўсе гэтыя перамоўныя тэмы. Спадар Рыгор, добры вечар. Добры. Вось тут з'явілася інфармацыя, што Зеленскі з Трампам будуць абмяркоўваць у тым ліку і Беларусь. Што нам варта ад такой размовы чакаць? Нам варта чакаць пакуль нічога, бо мы не ведаем ніякага контура наогул, якога мірнага плана будзе падтрымлівацца Трамп. Але для Зеленскага пытанне даволі простае. Калі будуць нейкі шлях на спыненне вагню, беларуска-украінская мяжа таксама павінна будзе неяк ахараняцца, таму што таксама гэта тэрыторыя, з якой Расія можа напасці. І як гэта рабіць, я думаю, што Трамп наогул об этом не ведае, і Зеленскі поэтому будзе падымаць гэтае пытанне. А давайте паспрабуем закінуць правакацыйную тэзу. Таму што ўжо даволі доўга абмяркоўваецца такая тэза, што нібыта Беларусь можа быць абмененая на Украіну, вось стаць разменнай манетай у гэтых перамовах. А давайте перавернем гэтую сітуацыю, што Беларусь сапраўды можа быць абмененая на украінскія тэрыторыі толькі наадварот. За Пуціным прызнаюць тое, што ён захапіў, але вось, маўляў, з Беларусі давайте базы прыбярэм, давайте Беларусь мы пакінем альбо в якасці там нашай сферы ўплыву, альбо буфернай зоны, і вы туды савацца не будзеце, паколькі, зноў жа, з фінансавага пункту гледжання для Захаду гэта прасцей. Менш мяжа, якую трэба абараняць, і гэтак далей. І плюс, зноў жа, беларускія тэрыторыі не патрэбна узнаўляць там пасля вайны, дастаткова толькі там мінімальна ўпарадкаваць і сачыць. Вось можа, напрыклад, такі варыянт разыграцца, і наколькі для Захаду гэта было б лагічна, па-вашаму? На жаль, як кажуць, планаў можа быць шмат, і варыянтаў можа быць шмат, і абмярковым можа шмат якія, як кажуць, стратэгіі, але, на жаль, гэта малаверагодна, это, няма ніякага для Захаду, а галоўнае, няма ніякага для Расіі сэнсу. То бок калі мы проста пакінем Беларусь трохі зараз за межамі ўсяго гэтага, а вярнемся да кульмінацыйнага пытання, як вось менавіта яны збіраюцца, Трамп і Пуцін, абмяркоўваць будучыню будучыню Украіны і замарозку канфлікта, ці нават мірны план. Пытанне, навошта ўсё гэта Владзіміру Пуціну? То бок Злучаныя Штаты могуць і Зеленскі могуць прыйсці з 20 прапановамі. Для Владзіміра Пуціна прапанова на стале адна – капітуляцыя.
Калі вы не збіраецесь капітуляваць, калі вы не збіраецесь даць мне тое, што я хачу палітычным метадам, будзем працягваць ваяваць. І гэта пытанне таксама Беларусі. Владимир Путин вельмі комфортна себе адчувае ў беларускім пытанні. Ён лічыць, што на беларускім пытанні ён ужо дасягнуў 99% таго, што ён хоча. Астатнія фармальнасці. Пасля вайны ён і Беларусь зробіць тое, што жадае. Таму навошта зараз яму уцягвацца? Адзіны, як кажуць, варыянт – гэта тое, што ён проста, як кажуць, хоча зрабіць пастку для Захада. Проста зрабіць, як кажуць, вугельчыкі з вагня падаставаць заходнімі рукамі. Вось калі ён так, як кажуць, шматхадоўку такую задумвае, ну, тады мы можам разглядаць, але таксама трэба казаць, тады на Захадзе дурні сидзяць. Але глядзіце, калі зараз Путін не пагаджаецца на гэтае спыненне агню, то вот тут жа таксама Вэнс агучыў, ну вот сёння. У нас ёсць эканамічныя інструменты ўплыву і ваенныя інструменты у нас таксама ёсць. Мне здаецца, вось якраз яны апошняй сваёй рыторыкай вельмі непразрыста намекаюць на тое, што ну добра, давайте паглядзім, пагуляемся, у каго там рэсурсы раней скончацца. Бо мне здаецца, што амерыканская выведка, ну і амерыканскія палітыкі, дакладней кажучы, яскрава дэманструюць, што іх выведка ім паказвае рэальную карціну ў Расіі. Можа быць, яны проста пачынаюць з моцнай пазіцыі дзейнічаць. Я зараз даволі скептычна стаўлюся да прамоў і Вэнса і астатніх чальцоў амерыканскай адміністрацыі, бо мы бачым, што адзіны, хто прымае рашэнні, гэта Дональд Трамп. То бок зараз все-таки тое, што кажа Вэнс, гэта яны пытаюцца неяк за, як кажуць, пасля памылак публічных, якія яны зрабілі учора, неяк адыграць і паказаць, што не все так дрэнна. На жаль, тое, што робіць Трамп, паказвае, што ён гатоў на саступкі. Трамп пачынае перамовы са слабай пазіцыі. Трамп даў Расіі тое, чаго яна жадала, нават не пачынаючы перамовы. І я думаю, што ў дадзеным выпадку мы ідзем у сітуацыю, калі Владимир Путин ужо пачуў, як кажуць, запах крыві ў вадзе. Ён бачыць, што амерыканцы ідуць па афганскаму сцэнарыі. Яны проста хочуць выйсці, як кажуць, любым коштам. І чаму не дадаўліваць іх? Чаму, напрыклад, яны, можам казаць, абмяркуюць пры першай сустрэчы нейкі план, а пасля нават дамовяцца, а потым з Москвы прилеціць новыя, кажуць, новыя патрабаванні і скажуць, не, гэта ўжо састарэлыя планы, трэба вось яшчэ гэтыя пытанні вырашыць. На жаль, Трамп, як кажуць, сам сваю кніжку не чытаў, якую ён піарыў пры першым сроке сваім прэзідэнцкім. А што вы дакладна маеце на ўвазе, калі кажаце аб тым, што яны ўжо ім штосьці далі, то бок тое, што Расія хацела? Можна, калі ласка, пра гэта сказаць, як гэтыя тады чаканні складаюцца, і тады яшчэ вдагонку адно пытанне, а ці тое, што расейцы публічна гэта дэманструюць і публічна так себе паводзяць, не сыграе з імі злы жарт. Калі наадварот, вось такія іх паводзіны прывядуць да адваротнай рэакцыі той, якую яны чакаюць. Бо звычайна, як мы бачым за апошнія гады, з расейцамі якраз таки так і адбываецца. Я цалкам згодны. Я, дарэчы, у прынцыпе лічу, што, канешне, тое, што робіць Трамп, зараз мы да гэта вернемся, гэта і памылка, і гэта вялікі крок назад не толькі для Украіны, але і для трансатлантычнага адзінства, і, ў прынцыпе, для амерыканскай знешняй палітыкі і каштоўнасці ў свеце. Але ж, як кажуць, гэта трохі іншая справа. Што датычыцца тых крокаў, пра якія мы кажам, два галоўных – гэта, што не будзе амерыканскай ваеннай прысутнасці в Украіне, і ну, гэта такі другасны, а галоўны гэта тое, што Украіне адмоўлена ў НАТО. Мы ведалі і раней, што Украіна не вступила бы в НАТО ні заўтра, ні паслязаўтра. Я лічу, дарэчы, што гэта была памылка украінскага прэзідэнта, што яны на гэтым настойвалі у 22-23 годзе, трэба было на іншых рэчах засяроджвацца. Але гэта была, як кажуць, такая вялікая для Расіі справа. Яны ж пачыналі вайну, кажучы пра НАТО, кажучы пра непрысоединенне, пра ўсе гэтыя рэчы. І нават гэта такі быў вялікі, як кажуць,
пернік, з якім можна было працаваць, то есть сказаць, што добра, вось калі вы пры такіх-то умовах дадзіце нам такія рэчы, то мы можам і, допустим, абмяркоўваць не пытанне НАТО. І просто ад гэтага адмаўляцца адразу, гэта, як кажуць, гэта вялікая стратэгічная памылка. Ну і, канешне, мы таксама не павінны забываць пра той хаос, які тварыцца зараз у Вашынгтоне, што амерыканская ваенная дапамога Украіне была прыпынена на нейкі час. То бок вся военная дапамога, якая крытычна для Украіны, спынілася. Хай на гадзіны, але яно было спынена. Гэта паказвае, як далёка гэта адміністрацыя гатова зайсці і наколькі другасным з'яўляецца пытанне Украіны для гэтай адміністрацыі. Але калі вярнуцца да паводзінаў Расіі, вось таксама сённяшні удар па Чарнобыльскай АЭС. Мне здаецца, што ў логіцы расейцаў яны мусілі ўсім паказаць, што вось глядзіце, што будзе, калі вы з намі не замірыцеся, калі вы не прымеце нашы умовы. Але складваецца ўражанне, што яны ў чарговы раз толькі накалілі заходніх палітыкаў, і цяпер дамаўляцца з імі пры такой сітуацыі для заходніх палітыкаў выглядае вельмі кепска, тому што ты дамаўляешся з чалавекам, які па факце недамоваздольны. Ну, вот ты толькі сабраўся з ім там пра нешта размаўляць, а ён вось тут такія нумары выдае. Бо здаецца, што якраз такі гэта расейцам і дапаможа прайграць, так бы мовіць, ну, што ў іх проста ацэнка сітуацыі, ацэнка рэакцыі заходніх палітыкаў абсалютна не супадае з рэчаіснасцю. Вы знаете, я з вами тут згодны. Я лічу, што у той сітуацыі, якая складаецца на сённяшні дзень, складаецца ў тым плане, што амерыканцы сапраўды хочуць гэта пытанне закрыць за кошт Украіны і выйсці. Галоўны хаўруснік, я, можна сказаць, у кавычках, але все ж таки нас усіх, гэта расейцы і Владимир Путин. Тое, што яны будуць рабіць гэтыя памылкі, тое, што яны не пойдуць ні на які кампраміс для Трампа, што яны будуць настойваць на капітуляцыі, якая непрымальна ўсё ж таки ні для Украіны, ні для Вашынгтона на сённяшні дзень, і што гэта прыпыніць падпісанне той дрэннай дамовы, якая сёння складаецца ў галаве Дональда Трампа. Таму мы на гэта сапраўды можам спадзявацца. Але ж тут пытанне ёсць трохі іншае, калі мы размаўляем пра тое, што зараз робяць расейцы і наколькі яны гатовы далёка зайсці, таму што я лічу, напрыклад, яны паказваюць менавіта тое, што у адрозненні ад Ванса ці іншых амерыканскіх чыноўнікаў, іх слова пра тое, што мы гатовы да эскалацыі, калі вы з намі не пойдзеце на дамову, гэта не слова, а гэта рэчаіснасць. Таму амерыканскі спецпасланнік, міністр фінансаў, ці хто там ездзіў у Маскву 2 дні таму, дамаўляецца з Пуцінам, ідзе тэлефонная размова з Трампам і адразу удар па Кіеву. І той самае там на рэндамодзе прыязджае і адразу удар каля індыйскага пасольства. Это расейцы паказваюць, што яны гатовы ісці далёка і наколькі вы далёка гатовы ісці разам з намі. І вось тут яны, як кажуць, паказваюць, дзе слабае месца Захада, дзе слабае месца украінцаў, не украінцаў, прабачце, а еўрапейцаў. Яны пакуль не гатовы ісці да той ступені эскалацыі, на якую гатова пайсці Масква. Так, вось гэта ж таксама расійская стратэгія, эскалацыя для дээскалацыі, але мне здаецца, што тут ужо вельмі лёгка згубіць сувязь з рэчаіснасцю і зусім пралічыцца ў рэакцыях, бо зноў жа вот тое, аб чым вы казалі, калі для Вашынгтона зусім непрымальныя гэтыя размовы са слабай пазіцыі з Масквой, ну то ў Вашынгтона запас моцнасці то значна больш. І, скажем так, магчымасці ўплыву, ну вот пра якія, дарэчы, таксама Вэнс узгадаў, што ну будзеце сябе кепска паводзіць, ну у нас розныя рычагі ўплыву ёсць. І яны іх задзейнічаюць толькі часткова пакуль, так што вот вельмі цікавая сітуацыя складаецца. І тут пытанне ў тым, наколькі зараз еўрапейцаў атрымаецца пераканаць дзейнічаць настолькі жорстка, і кансалідавана. Як думаеце, ці атрымаецца зрабіць гэта, і хто в Европе быў бы галоўным саюзнікам в лабіяванні вось такога падыходу? Я з вами згодны у тым ліку, што у Амерыкі і, у прынцыпе, у Захада ёсць вялікія важалі ўплыву на Расію, асабліва ў сярэднесрочным тэрмінове. Но тут, як бы Ванс не казаў, я думаю, што все ж таки мы павінны казаць, што тое, што Ванс прапануе, Байден ужо рабіў.
Байден спрабаваў рознымі крокамі давіць на Маскву, і мы просто бачым, што вось гэтага leverage на Маскву не хапае, каб сапраўды спыніць вайну в Украіне. Ёсць дастатковыя сродкі, каб разваліць, грубо кажучы, ці прывесці эканоміку к краху расійскую, але ж менавіта часу не выстачыць, каб спасці Украіну. Але гэта той шаг, на які мог пайсці Байден, і можа пайсці зараз Трамп. Мы просто не ведаем, чи гэта рыторыка, ці будуць нейкія крокі зроблены, пакуль яны робяць усё наадварот. В Европе пытанне занадта складанае. Вось мы бачым, што для Европы зусім не была падрыхтавана да вось такой сітуацыі, што Амерыка показала, што яна заходзіць. І мы бачым, што ў Европе разгубленасць, у Европе няма лідарства, Европа, в прынцыпе, расколата, і мы будзем бачыць сітуацыю, што калі амерыканцы пойдуць так далёка, як яны гэту всю сітуацыю бачаць, мы будзем бачыць вось гэтую канец адзінства еўрапейцаў, таму што шмат якія краіны пабегуць у Вашынгтон дамаўляцца за спіной Брюсселя і сваіх сучасных саюзнікаў. Хто можа пайсці і стаць вось гэтым лідарам еўрапейскім? Давайте паглядзім нямецкія выбары. То бок, можа, мы зможам, калі нямецкі выбарац падтрымае пазіцыю ХДС, ХСС, якая даволі жорсткая, і дасць ёй сапраўдны мандат, дастатковы, пакажу, што вось амаль палова адразу гатова. Я думаю, гэта дасць будучаму канцлеру добры запас прочнасці весці перамовы з пазіцыі сілы, каб Европа стала сапраўды, як кажуць, адзіным фронтам, які заменіць нават часткова амерыканскую падтрымку. Але не з усімі краінамі, менавіта хіба што з балтыйскімі краінамі Скандынавіі, але ж ўсё роўна мы вяртаемся да пытання, што нават калі гэта будзе, ніхто сваіх салдат, ніхто нават збіваць расійскія ракеты над Польшай не збіраецца. І гэта паказвае, наколькі недалёка мы гатовы пайсці. Мы гатовы толькі даваць фінансавую падтрымку, гэта важна, але гэта недастаткова. І вось тут, на гэтым фоне, з плана Трампа мяне зацікавіла адна рэч, якая вось абмяркоўвалася таксама пэўны час, але крыху не ў тым вымярэнні. Пра гэтыя карысныя выкапні, радовішчы карысных выкапняў ва ўкраіне. Бо бачыцца, што гэта якраз такі можа стаць той самай асноўнай гарантыяй бяспекі. Бо мы-то выдатна ведаем з гісторыі, што там, дзе працуюць амерыканскія кампаніі, там якраз такі Амерыка сваіх інтарэсаў пільнуе. І зноў жа у украінскай эканомікі таксама з'явіцца магчымасць пабачыць і з гэтым і пасупрацоўнічаць, і таксама пабачыць прыклады эфектыўнага кіравання ў прамым, а не пераносным сэнсе гэтага слова. Як думаеце, ці гэты фактар можа таксама паўплываць на ролю Амерыкі в гэтым урэгуляванні гэтай вайны? Я думаю, што ролю ён зыграць зможа. І я лічу, што, дарэчы, прапанова Зеленскага, вось гэты план, гэта даволі добрая была рэч, бо ён якраз паказвае, ён іграе на тым, што цікавіць Трампа. Вось Трампа цікавіць вось выгада, ён, як кажуць, такі бізнесмен, яму жадае вот транзакшн, якую я выгаду получу, што я з гэтага атрымаю, і вось гэта можа зыграць. Але ж пытанне ў тым, што, напрыклад, ён так аб гэтым можа дамаўляцца і з расейцамі. То бок расейцы ему скажуць, вось глядзіце, все палова ці большая частка зараз на тэрыторыі, якая кантралюецца Масквой. Вось давайте глядзець тады, дзе будзе фронт праз паўгады, калі яны будуць там у трэцім раўндзе перамоваў. Таму што не заўтра дамовіцца, а будзе доўгая дарога. То бок, на жаль, каб баланс сілаў змяніць, гэтая прапанова не зможа, а вось калі, як кажуць, неяк атрымаць хоць, як кажуць, трохі палепшыць сітуацыю, якая будзе складвацца ў будучыні, гэта можа адыграць сваю ролю. І я думаю, што вось такія планы, вось такія менавіта рэчы, мы павінны больш і больш з такімі прапановамі выходзіць, я маю на ўвазе. І Европа, і Украіна, каб просто прыбраць вось найбольшую праблему, падыход Трампу тым, што ён просто здасць усё і адразу. Вось мы павінны паказаць, чаму гэта невыгадна менавіта Трампу. Дзякуй вялікі, спадар Рыгор. Дзякуй вам.
Ну і сапраўды будзем спадзявацца, што верх возьмуць стратэгічнае мысленне, здаровы сэнс і прагматычны падыход. А зараз давайте паглядзім, што цікавага падрыхтавалі нашыя калегі з сацыяльных сетак Белсату. Вашай увазе праграма онлайн. Сервіс вывучэння моваў Duolingo шакаваў карыстальнікаў навіной пра смерць свайго маскота – зялёнай савы Дуо. У соцсетках паведамілі, што птушка памерла, чакаючы, пакуль вы пройдзеце свой урок. Гэта частка новай маркетынгавай кампаніі платформы. У афіцыйным допісе гаворыцца, што ўлады расследуюць прычыну гібелі Дуо, а распрацоўнікі аказваюць ім садзейнічанне. Аватар Duolingo змяніўся. Цяпер на ім сава з крыжыкамі замест вачэй. Відэа развітання ўсяго свету з савой публікуюць нашыя калегі з СММ-аддзелу Белсату. Вашай увазе. Беларускі відэаблогер і пісьменнік Макар Валынкін выдаў у Варшаве сваю першую кнігу «Апошняе пакаленне». У ёй апісваецца паслявыбарчая Беларусь, расчараванне, апатыя, але і надзея. Аўтар праграмы «Мова нанова» Віктор Шукіловіч узяў інтэрв'ю ў аўтара. Фрагмент пра кнігу прапануем вашай увазе, а цалкам размову глядзіце на YouTube-канале Белсат Лайф. У мяне было ўвогуле шмат рэфлексій, як шмат у каго з нас 2020 года. Мы шмат думаем, як мы цяпер жывем у гэтым свеце, які паўстаў. І я такую менавіта кнігу і напісаў пра менскую моладзь, якая жыве ў рэаліях пасля 2020 года, якая кожнасць людзей, які нас атачаюць, выбіраюць свой шлях, як ім існаваць у гэтым свеце. Хтосьці выбірае змагацца, хтосьці выбірае забыцца, гуляць і так далей. Хтосьці выбірае проста не звяртаць увагу ні на што, а хтосьці, як галоўны герой, клічуць Мікіта, ён працуе ў рэкламным агенцтве, і ён спрабуе знайсці так званы правільны шлях, як яму выжыць ва ўсім у гэтым, што яму рабіць трэба, што яму не трэба рабіць і як увогуле існаваць у гэтым свеце. Такую кнігу я напісаў, мне напэўна проста хацелось выплеснуць нейкія эмоцыі, которые меня назапасілі за эти апошнія 3 гады. Гэтыя артефакты перажылі каля 1000 гадоў, але вайну з Расіяй могуць і не перажыць. Іх заснаванне пад пагрозаю. Пра такія унікальныя экземпляры нават не кожны украінец ведае. Паглядзіце, што падрыхтавалі мае калегі ў тэлеграм-канале Белсату. Саме таких баб, там, може, десяток в Україні осталось. Тут ми можемо побачити шолом. Їх кілька типів, і це один з них, такої сферичної форми, який говорить про те, що перед нами чоловік, воїн. Гаворачы пра перамовы з Лукашэнкам наконт вызвалення палітычных вязняў, Зянон Пазняк заявіў: «Трэба ўступаць у перамовы з тэрарыстамі». Паводле Пазняка, міжнародная палітыка круціцца цяпер вакол Трампа. Лукашенко стараецца яму спадабацца, бо шукае выхаду з пуцінскай няволі. Гэтае жаданне пайсці насустрач Амерыцы, спадабацца Трампу, засведчыць, што з ім можна гаварыць, што з ім можна дамаўляцца. І гэта трэба выкарыстаць. Больш за 30% гледачоў нашага YouTube-каналу згодныя з Пазняком, каля 70% супраць. У мяне на сёння ўсё. З вами быў Зміцер Міцкевіч. Кахайце сваіх блізкіх, любіце Беларусь і заставайцеся з Белсатам.